Рыгор Шпакаў для Гомельшчыны асоба знакавая, нават легендарная. Жыццёвы шлях даўжынёй у 93 гады выклікае глыбокую павагу. Напэўна, характар, які згартавалі няпросты пасляваенныя гады, не дазваляў пасаваць перад цяжкасцямі і сядзець без справы. Яшчэ падчас службы на падводным флоце ён экстэрнам скончыў вячэрнюю школу. Паступіў у сельгасакадэмію, конкурс у якую был звыш 10 чалавек на месца. І з таго часу яго біяграфія – гэта гісторыя адданасці роднай зямлі і людзям. 1 красавіка 1969 года вяскоўцы абралі Рыгора Шпакава старшынёй ўпраўлення калгаса 50 гадоў кастрычніка. І больш як паўстагоддзя галоўным для кіраўніка заставаўся дабрабыт гаспадаркі і яе працаўнікоў. У меня было главное делать, относиться к людям по-человечески, быть человеком. И самое главное, чтобы развивалось хозяйство. У меня не было других задач, кроме того, как и говорит наш президент, чтобы коллектив, с которым я работал, был единым, был монолитным и мог решать любые задачи в любых условиях. Гаспадарка хутка з адстаючых стала адной з лепшых у раёне. Але не толькі вытворчыя паказчыкі турбавалі маладога кіраўніка. Ніколі ён не падвёў і не пакрыўдзіў людзей, якія яму давяралі. Рэдкая па сучасным меркам з'ява. Спецыялісты не адзін дзесятак гадоў працавалі разам у адной гаспадарцы. Для іх Рыгор Купрыянович стаў добрым сябрам і настаўнікам. Купрыянович мне как отец. Всегда даст дельный совет, всегда потребует так, как надо. Обязательно указания Григория Куприяновича выполнить. И всегда получалось так, что то, что он мне предлагал и советовал сделать, всегда было результативным. Он мудрый руководитель. Где-то что-то он всегда регулирует, это безболезненно было и для его коллектива. И коллектив его, я был у его почти каждый год на собрании на отчетном. Его коллектив ценит, и он их тоже ценит. Они отвечают тем же ему. Он никогда не взрывался, никогда не спешил, никогда не торопился. Каждое действие, каждое было взвешенным, продуманным, глубоким анализом. И поэтому, наверное, у него такие вот и успехи в производстве. Вы чалавек, на якога раўняюцца пакалення. Старшыня аблвыканкама Іван Крупко дзякуе легендарнаму кіраўніку за эфектыўную працу і адзначае такіх людзей адзінкі. Гэта беспрэцэдэнтны прыклад адданасці справе, найвышэйшага прафесіяналізму і лідарства. Спасибо, что вы есть, но мы не прощаемся. За десятигоддзе работы ў аграрным сектары Рыгор Шпакаў узнагароджаны ордэнамі пашаны, працоўнага чырвонага сцяга і працоўнай славы. Яму прысвоены званні заслужанага работніка сельскай гаспадаркі Беларусі і ганаровага грамадзяніна Рэчыцкага района і Гомельскай вобласці. Григорий Куприянович – это человек-легенда. Он проработал 57 лет в сельском хозяйстве, не изменил ни разу своей отрасли. Предприятие СПК «50 лет октября» является лидирующим предприятием в нашем районе. Там есть и выполняются всегда все показатели, как продукция выращивания, так и производство молока. Там всегда присутствуют передовые агротехнические технологии, которые позволяют получать валовый продукт по данному предприятию. Рыгор Шпакаў выхаваў не адно пакаленне спецыялістаў і кіраўнікоў і перадаў ім галоўнае – павагу да працы, адказнасць за вынік і ўменне заставацца перш за ўсё чалавекам. Владислава Галабокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».